Габэму з папам гучала учора, а сёння свет прыглядаецца да льва 14-го. 9 траўня Лукашенко на двух парадах, а прарасійскія актывісты з георгіўскімі стужкамі напалі на нашага аператара ў Варшаве. Вітаю, шаноўнае спадарства, з вами Вітал Ціўчык, запрашаю на аб'ектыў. Той, які клапочацца пра мігрантаў і жабракоў, новы папа Леў XIV адслужыў сёння сваю першую святую імшу ўжо як пантыфік. А як палітыка новага кіраўніка Ватыкану паўплывае на свет і як адгукнецца ў Беларусі, дзе жывуць каля 1,5 мільёна каталікоў, высвятляў Уладзіслаў Корсак. Каталіцкі свет вітае новага папу. Першы пантыфік з ЗША, 69-гадовы Роберт Фрэнсіс Прэваст, абраў сабе імя Леў XIV. У сваім звароце пасля абрання ён заклікаў да дыялогу ў свеце. Мы вучні Хрыста, нам папярэднічае Хрыстос. Свет мае патрэбу ў ягоным святле. Чалавецтва мае патрэбу ў ім, як у мосце паміж Богам і ягоную любоўю. Давайце все мы будзем будаваць масты з дапамогаю дыялогу, з дапамогаю сустрэчы, якая аб'ядноўвае нас усіх, каб быць адным народам заўсёды ў свеце. Дзякуй, папу Францішку. Узначальваць Ватыкан не толькі духоўная, але і палітычная місія. На абранне рэагуюць палітыкі з усяго свету. Уладзімір Зеленскі выказаў надзею на далейшае маральнае і духоўнае падтрыманне Украіны з боку Ватыкану. Прэзідэнт Францыі Эмануэль Макрон назваў абранне папы гістарычным момантам, ды выказаў спадзяванне, што пантыфікат будзе сімвалам міру і надзеі. Павіншавала пантыфіка і абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. Ваш голас будуць чуць мільёны, і сярод іх мы, беларусы. Народ, які мірна змагаецца за свае правы і свабоду. Народ, які верыць у сілу спачування і салідарнасці, які ставіць чалавечнасць і дабрыню вышэй за ўсё іншае. Мы верым, што вашае слова можа стаць голасам падтрымкі для нашых палітвязняў, для іх сем'яў. Голасам для ўсіх, хто не страціў веры нават у самых цяжкіх умовах нашай рэчаіснасці. Няхай вашае служэнне стане праменем надзеі для ўсіх, хто змагаецца за праўду. Словы актуальныя і таму, што рэжым Лукашэнкі працягвае чыніць рэпрэсіі як супраць звычайных беларусаў, гэтак уласна і супраць каталіцкага духавенства. Летась 11 гадоў зняволення быццам бы за здраду дзяржаве прысудзілі ксяндзу Генрыху Акалатовічу. Сёлета на 13 гадоў асудзілі каталіцкага святара Анджэя Юхневіча. Агулам з 2020 года праз затрыманне ў Беларусі прайшлі больш за 30 ксяндзоў. У Менску ўсцяж зачынены чырвоны касцёл. Больш агрэсіўна пераследуюць каталіцкае духавенства толькі ў Нікарагуа. Пры гэтым сам Лукашенка далучыўся да віншаванняў папы з абраннем на святы пасад, ды заявіў, што будзе рады бачыць Льва XIV на беларускай зямлі. З усёй упэўнасцю магу сказаць, што палітвязні ў нашай айчыне не будуць абыякавыя для папы. Бо ніводзін чалавек, які жыве Евангеліем, а я веру ў тое, што папа Лев XIV жыве Евангеліем, а ў Евангеліі ясна кажацца, што хто наведвае вязняў, той мяне наведвае. Адрэагаваў на абранне Льва XIV і ягоны суайчыннік, прэзідэнт ЗША Дональд Трамп. Гэта такі гонар для нашай краіны. Што можа быць большым гонарам? Мы крыху здзіўленыя, але вельмі шчаслівыя. Гэта, несумненна, вялікі гонар. Адметна, што новы папа былы місіянер, вядомы сваёй актыўнай пазіцыяй у абароне правоў чалавека, у тым ліку правоў мігрантаў. У бытнасць кардыналам ён ужо крытыкаваў палітыку новай адміністрацыі Трампа. У першую чаргу ў пытаннях міграцыі, сацыяльнай палітыкі і тлумачэння хрысціянскай маралі. Гэткім чынам абранне амерыканскага грамадзяніна папам рымскім можа служыць пэўнай супрацьвагай сацыяльнай, міграцыйнай і каштоўнаснай палітыцы амерыканскага кіраўніцтва. Дух Святы кіруе касцёлам. І можа у сусветнай гісторыі, а менавіта ў Злучаных Штатах Амерыкі, гэта ёсць патрэбна. Не выключаем гэтага, канешне.
Віншаванне і гатоўнасць да дыялогу з новым папам выказалі ў тым ліку кіраўніцтва тэрарыстычнай ісламісцкай групоўкі «Хамас» і расійскі прэзідэнт Уладзімір Пуцін. Апошні заявіў пра ўпэўненасць у развіцці дыялогу паміж Расіяй і Ватыканам на аснове агульных хрысціянскіх каштоўнасцяў. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пакуль новаабраны Леў XIV заклікае змагацца за веру, у свеце выказваюць здагадкі, якім будзе новы папа. Адныя шукаюць падказкі ў абраным імені, іншыя вывучаюць месцы місіянерскай працы і службы. Шлях да святога пасаду нарадзінца Чыкага Роберта Фрэнсіса Прэваста вывучыў Антон Бяздольны. Абемус папам! Крыху больш за сотні спатрэбілася ватыканскаму канклаву, каб выбраць 267-га папу. І каля гадзіны прайшло ад белага дыму з коміну Сікстынскай капэлы да з'яўлення новаабранага папы на балконе сабору святога Петра. Для ўсіх вас, браты і сёстры Рыму, Італіі і ўсяго свету, мы хочам быць сінадальным касцёлам, касцёлам, які ідзе, касцёлам, які заўсёды шукае міру, заўсёды шукае міласэрнасці, заўсёды імкнецца быць побач, асабліва з тымі, хто пакутуе. Як і ў выпадку з абраннем Францішка, кардыналы працягнулі нядаўнюю традыцыю. Кіраўніком Ватыкану 4-й раз запар яны абралі не італьянца, не ўраджэнца Еўропы і ўжо другога запар прадстаўніка новага свету. Я ніколі не чакала, што амерыканец зробіцца папам. Ніколі, проста таму, што з Трампам на пасадзе і ўсім гэтым, гэта можа быць занадта шмат улады для Амерыкі, ведаеце? І я спадзяюся таксама, што Амерыка не будзе выклікаць сораму ў новага папы. Роберт Фрэнсіс Прэвост нарадзіўся ў 1955 годзе ў французскай, італьянскай, іспанскай сям'і ў Чыкага на поўначы ЗША. Пасля пасвячэння ў святары ў 82-м большая частка царкоўнай кар'еры Прэвоста была звязаная з місіямі ў іншых краінах. Найдаўжэй, больш за 20 гадоў, будучы папа, жыў і працаваў у Перу. Ён нават мае грамадзянства гэтай краіны. Таму ягонае абранне сталася святам не толькі ў Злучаных Штатах. Мы святкуем гістарычны момант для Перу і ўсяго свету – абранне кардынала Роберта Фрэнсіса Прэваста, перуанца з выбару і ад сэрца, новым папам Львом XIV. Кардыналам Прэвост зрабіўся адносна нядаўна. У сан яго толькі 2 гады таму ўвёў папа Францішак і адразу прызначыў на высокую пасаду ў Ватыкане, кіраўніком дэкастэрыі ў справах епіскапаў, структуры, якая адказвае за кандыдатаў на высокія касцёльныя пасады па ўсім свеце. Паводле інфармацыі BBC, гэтае прызначэнне было своеасабліваю спробаю Францішка паказаць Прэвоста як свайго пераемніка. Але эксперты сумняюцца, што ён стане другім Францішкам на святым пасадзе. У нас было 2 папы, якіх лічылі вельмі кансерватыўнымі, вельмі традыцыйнымі, Ян Павал II і Бенедыкт XVI. Потым прыйшоў Францішак, які шмат каго здзівіў тым, наколькі прагрэсіўным ён можа быць у некаторых пытаннях і наколькі ён гатовы парушаць даўнія традыцыі. І таму я думаю, што магло быць трохі імпульсу знайсці кагосьці, хто, магчыма, быў бы сярэднім шляхам паміж гэтымі 2 крайнасцямі. Адной з падказак пра погляды пантыфіка і ягоныя арыенціры традыцыйна лічыцца пасаднае імя. Прэвост выбраў адно з самых папулярных у гісторыі папства. Ён будзе 14-м львом. Леў XIII кіраваў касцёлам на мяжы 19-га і 20-га стагоддзяў. Вялікая энцыкліка Льва XIII «Рерум Наварум» вызначыла сацыяльнае вучэнне касцёлу ў такіх пытаннях, як праца і правы працоўных, а таксама справядлівая эканоміка. Таму я думаю, што мы ўбачым, як гэты новы папа працягне ініцыятывы папы Францішка ў дачыненні эканамічнай справядлівасці і супраць глабалізацыі. Афіцыйнае ўступленне на пасаду Льва XIV, інтранізацыя, прызначаная на 18 траўня, паведаміла прэс-служба Ватыкану. Антон Бяздольны, Белсат. Шоу ўсё ж такі адбылося. Святкаванне перамогі на Краснай плошчы сабрала кіраўнікоў 19 краінаў, у тым ліку і узурпатара Александра Лукашэнку, які напярэдадні паездкі ў Маскву казаў пра рызыкі. Якія рызыкі меў на ўвазе Лукашэнка, ці апраўданыя былі ў выніку? Асцярогі высвятляў Алей Залеўскі. Прибыв на парад у Москву Александр Лукашенко без георгиевской стужки. Великим нашим классикам
як у іншых гасцей, але са сваім сынам Мікалаем. Ён быў выразна заўважны ў групе кіраўнікоў краінаў. У якасці здзеку ці прымірэнчай ініцыятывы невядома, але арганізатары размясцілі побач з Александром Лукашэнкам армянскага лідара Нікола Пашыняна. Ён не выбачыў Менску падтрымання Азербайджану ў вайне з Арменіяй і летась заявіў, што ніколі не наведае Беларусь пры прэзідэнту Лукашэнку. Камера толькі аднойчы ўхапіла кароткі эпізод камунікацыі палітыкаў. Відавочна, што асноўным госцем быў кіраўнік Кітаю Сі Цзіньпін. Ён быў побач з Пуціным і на парадзе, і пры ўскладанні кветак. Арганізатары ўлічылі пазалеташні інцыдэнт, калі да магілы невядомага жаўнера Александра Лукашэнка не даў рады дайсці сам. Сёлета гасцей даставілі туды арганізавана. Мінус яшчэ адна рызыка для кіраўніка Беларусі. Лукашенко казаў пра рызыкі перад прыездам Масквы відавочна для таго, каб прадаць даражэй гэты свой прыезд. Маўляў, глядзіце, не гледзячы на рызыкі, я прыехаў, і гэта, скажем, мінімальнае намаганне ад яго праяўлення лаяльнасці. Калі Расія патрабуе значна большага, там і будаваць завод, і нават апранаць георгіевскую стужку, праводзіць бессмертныя палкі ў беларускіх гарадах, гэта Лукашенко разумее, што это саступка і са скрыпам вымушаны пагаджацца. Але прыехаць, пабыць на Чырвонай плошчы, гэта, скажем, самае лёгкае для яго. Апроч чаканых гасцей з глобальнага поўдня дабраліся да Масквы і два лідары еўрапейскіх краінаў – прэзідэнты Сербіі і Словаччыны. Але рэжысёр мерапрыемства не песціў іх увагаю. Александр Вучыч і Роберт Фіца былі ў другім шэрагу гасцей. Падчас прэзентацыі Крамлём сваёй вайсковай моцы дыктар абвяшчаў не толькі пра поспехі арміі падчас Другой сусветнай вайны, але і пра гераічны ўдзел вайскоўцаў сёння у так званай спецыяльнай военной операции. Успешно выполняют особые задачи в районе проведения специальной военной операции. Таким чынам, сваім удзелам у мерапрыемстве высокія госці фактычна легалізавалі ў вачах свету і гісторыі агрэсіўную вайну Расіі супраць Украіны. Кіеў жа не спакусіўся сапсаваць агрэсару свята з дапамогай беспілотнікаў, і Александр Лукашенко паспяхова вылецеў у Менск на свой парад перамогі. Ён адмыслова быў перанесены на вечар, каб галоўнакамандуючы паспеў. Найбольшая трагедыя чалавецтва ў 20 стагоддзі аддаляецца ад нас у гісторыю. Разам з адыходам сведкаў і удзельнікаў тых падзей змяняецца і сэнс 9 траўня. Цяпер гэта больш не пра памяць, а пра палітычнае шоу канкрэтных аўтакратаў, якія ўвесь пафас перамогі выкарыстоўваюць у інтарэсах сваёй асабістай улады. Алесь Залеўскі, Белсат. Пакуль у Маскве сачылі за парадам, ва ўкраінскім Львове сустрэліся кіраўнікі замежна-палітычных ведамстваў краінаў Еўразвязу. Вынікам сустрэчы стала заява аб стварэнні спецыяльнага трыбуналу ў справе злачынства агрэсіі супраць Украіны. Падрабязней у нашым наступным матэрыяле. Візіт міністраў замежных справаў краінаў Еўразвязу і Вялікай Брытаніі ў Львоў распачаўся з наведвання лычакаўскіх могілак. Тут госці ўшанавалі украінцаў, якія ахвяравалі сваім жыццём, абараняючы радзіму ад расійскай агрэсіі. Сімвалічная сустрэча ў Дзень Еўропы не абышлася без палітычных рашэнняў. У Львове зацвердзілі стварэнне спецыяльнага трыбуналу аб адказнасці за агрэсію супраць Украіны. Гэта гістарычны дзень, вельмі важны этап дасягнуты ў справе стварэння гэтага спецыяльнага трыбуналу, які ёсць знакавым крокам у міжнародным прававым парадку і зробіць істотны ўнёсак у забеспячэнне адказнасці і справядлівасці для тых, хто вінаваты ў злачынстве агрэсіі супраць народу Украіны. Падобны механізм дасць магчымасць прыцягнуць да крымінальнай адказнасці расійскае вайскова-палітычнае кіраўніцтва Владзіміра Пуціна і іншых ваенных злачынцаў. Месца на трыбунале знойдзецца і для службовых асобаў рэжыму Лукашэнкі, якія аддалі тэрыторыю Беларусі для агрэсіі. Над такім дадаткам да рэзалюцыі аб прыцягненні да адказнасці працавала каманда Паўла Латушкі. Мы лічым, што прокурор зможа таксама прааналізаваць ролю усіх членаў Савета бяспекі на чале з Лукашэнкам, іх ролю ў здзяйсненні злачынства агрэсіі. Таксама прааналізаваць варта будзе і ролю старшыняў аблвыканкамаў гомельскага і брэсцкага. Патэнцыйна, акрамя расійскіх і беларускіх палітыкаў, пад трыбунал могуць трапіць і дзеячы іншых краінаў, якія спрычыніліся да замаху на тэрытарыяльную цэласнасць Украіны, Паўночная Карэя ды Іран. Афіцыйна спецыяльны трыбунал створаць на паседжанні камітэту міністраў Рады Еўропы ў Люксембурзе 14 траўня. Андрей Сульжыц, Белсат. Колькасць пажараў сёлета павялічылася больш чым на траціну ў параўнанні з мінулым годам. Белпол атрымаў унутраны дакумент Міністэрства надзвычайных сітуацыяў.
у якім тлумачаць імаверныя прычыны такой дынамікі. Першы намеснік міністра Александр Худалеяў паведамляе, што рост колькасці пажараў фіксуецца ва ўсіх вобласцях. За першы квартал гэтага года ў параўнанні з такім жа перыядам летась колькасць пажараў вырасла больш, чым на 36%. Расце і колькасць смяротных ахвяраў на 35%. З дакументу вынікае, што найбольш частыя прычыны пажараў – гэта неасцярожнае абыходжанне з агнём, няправільная эксплуатацыя печаў і парушэнне правілаў эксплуатацыі электраабсталявання. Значная колькасць пажараў адбываецца ў жылых памяшканнях людзей, якія злоўжываюць алкаголем. Прадстаўнік МНС справаздачыцца аб правядзенні шэрагу мерапрыемстваў дзеля перадухілення пажараў. Так званыя сілавікі затрымалі малодшага брата палітвязня Ігара Лосіка, Мікіту. Затрыманне адбылося яшчэ ў сярэдзіне красавіка, але вядома пра яго сталася толькі цяпер. Хлопец утрымліваецца ў віцебскім СІЗА ў статусе абвінавачанага паводле крымінальнай справы. Мікіту Лосіка вінавацяць у спрыянні так званай экстрэмісцкай дзейнасці. Паводле Радыё Свабода яго затрымалі нібыта за перадачу фотаздымка ў руху расійскай вайсковай тэхнікі ў 2022 годзе тэлеграм-каналу «Беларускі гаюн». Гэтак званыя сілавікі атрымалі доступ да базы кантактаў маніторынгавага праекту сёлета ў лютым. Пасля гэтага канал спыніў працу. Раней паведамлялі пра затрыманне грамадзянаў за падобныя дзеянні. Палітвязняў адной з калоніяў актыўна заклікаюць пісаць прашэнні аб памілаванні. Пра гэта паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Маўляў, яшчэ месяц таму такіх прапановаў да палітвязняў не было, а цяпер яны носяць масавы характар. Апошняе масавае вызваленне палітвязняў адбылося 2 дні таму. 7 траўня Лукашенка выпусціў 42 чалавек, 18 жанчын і 24 мужчыны. Некаторыя з іх маюць хранічныя хваробы, адзін інваліднасць, частка дасягнула пенсійнага веку. За мінулы год Лукашенка выпускаў палітвязняў некалькі разоў. Усяго на гэты момант на волю датэрмінова выйшлі каля 300 чалавек. Праваабаронцы паведамляюць, што памілаваных палітвязняў працягваюць пераследаваць ужо на свабодзе. Пры гэтым турмы і калоніі запаўняюцца новымі зняволенымі з палітычных прычынаў. Сёння адзначаюць Дзень Еўропы, можна сказаць, 75-ю гадавіну ад пачатку стварэння еўразвязу. Бо ў гэты дзень у 1950 годзе была прапанаваная так званая дэкларацыя Шумана. З яе пачалося спярша эканамічнае, а потым і палітычнае аб'яднанне еўрапейскіх краінаў. Які шлях прайшла Еўропа за 3/4 стагоддзя і што з шанцамі Беларусі на еўрапейскую будучыню? Марыя Сысой працягне тэму. Сёння ў еўразвязе 27 краінаў і больш за 448 мільёнаў жыхароў, альбо недзе 5,5% насельніцтва свету. А пачыналася ўсё з еўрапейскага аб'яднання вугалю і сталі, што заснавалі ўсяго 6 краінаў: Францыя, Заходняя Нямецчына, Італія, Нідерланды, Бельгія і Люксембург. Аўтар дэкларацыі, міністр замежных справаў Францыі Робер Шуман, меў на мэце ўзаемна ўзбагаціць і аб'яднаць агульнымі інтарэсамі краіны, якія яшчэ нядаўна былі ваеннымі супернікамі. Потым было стварэнне новых супольных еўрапейскіх інстытуцыяў, шэнгенскае пагадненне ў 1985, з'яўленне еўра ў 1999 і некалькі ўзбуйненняў еўразвязу. Але пра Беларусь пакуль нават няма гаворкі. За вось гэты час, апошнія 30 год і нават пасля 20-го году, я ніколі з вуснаў еўрапейскіх палітыкаў не чуў простых рэчаў, звязаных з тым, што так, Беларусі гэта частка еўрапейскага свету. Эксперты кажуць, што Беларусь мела вялікі сацыяльна-эканамічны патэнцыял для далучэння да ЕЗ у пачатку 90-х, прынамсі не горшы за краіны Балтыі. А для з'яўлення наступнага шансу трэба некалькі чыннікаў. Калі вось гэтыя 3 фактары нейкім чынам супадуць, слабая Расія, моцная праеўрапейская нацыянальная эліта ў Беларусі, ўсё ж такі моцны цэнтралізаваны еўрапейскі звяз, то Беларусь будзе мець шанс для таго, каб развівацца ці інтэгравацца ў еўрапейскі звяз. Цяпер яшчэ 10 краінаў прэтэндуюць на далучэнне да ЕЗ пры ўмове правядзення маштабных рэформаў. Калі ў гэтым спісе з'явіцца Беларусь? Марыя Сысой, Белсат.
Бандераўцы вон! З такімі крыкамі прарасійскія актывісты ў Варшаве перашкаджалі працы журналісткі Слава ТВ Наталкі Валасацкай у жывым эфіры. Больш за тое, напалі на нашага аператара Алеся Бразенку, штурхалі, ставілі падножкі і спрабавалі забраць камеру. Здымачная група вяла жывое ўключэнне з уваходу на могілкі жаўнераў Чырвонай арміі, дзе арганізацыя Еўрамайдан Варшава ладзіла антырасійскі пратэст. Туды ж з георгіўскай стужкай і кветкамі прыязджаў сёння амбасадар Расіі ў Польшчы. Далей відэа без каментара. Нам перешкоджають вести про цю подію. Вони вигукують бандеровця геть. За кілька секунд до цього мене звинуватили у тому, що я облила кілька років тому російського посла червоною фарбою, а мене ще не було в Польщі того дня. Polska trzeba pamiętać wszystko, co się wydarzyło, bo wy nie wiecie. Prawda zwycięży. Prawda jest prawdą. Nie da się zakrzyczeć prawdy. Почалася якась бійка, і люди, які мене оточили, просто не дають мені попрацювати. Няма спакою некаторым. Другая сусветная даўно закончылася. Сёння ж добрая нагода, каб ушаноўваць ахвяры і гераізм тых, хто змагаўся супраць нацыянал-сацыялізму, а не апраўдваць новую агрэсію. Гэта быў аб'ектыў, але трансляцыя працягваецца, бо ўжо зараз у студыю Белсат заходзіць Юлія Лабанова. Прывітанне, вітаўце, вітай, шаноўнае гаспадарства. Сёння ў студыі Белсат прыгледзімся да асобы новага папы рымскага, прааналізуем вайсковы парад у Маскве і сучасную інтэрпрэтацыю Дня перамогі. Заставайцеся з намі, а пакуль запрашаю гаспадарства на кароткі агляд найцікавейшых публікацыяў з нашай інтэрнэт-старонкі. Двухдзённы канклаў у Ватыкане скончыўся абраннем 267-га папы. Ім стаўся амерыканскі кардынал Роберт Фрэнсіс Прэваст. Як вернікі чакалі, як яны сустрэлі новага кіраўніка каталіцкай царквы, можна даведацца на нашым сайце belsat.eu. Наш калега Іван Аляксеев апошнія дні быў у Рыме і вёў рэпартажы проста з Ватыкану. Ён перадае, што падчас галасавання плошча Святога Петра была запоўненая. Тысячы людзей чакалі белага дыму. Між іншага, вернікі прыносілі з сабой складныя зэдлікі і парасоны. Калі з коміну пайшоў белы дым, натоўп трыумфаваў. Першае з'яўленне новага папы, які ўзяў імя Леў XIV, успрынялі з захапленнем. Ён падзякаваў кардыналам за галасаванне падчас канклаву і пахваліў свайго папярэдніка папу Францішка. Як зазначае аўтар артыкулу, новы папа стрыманы. Ягоныя погляды на некаторыя спрэчныя пытанні дакладна невядомыя. Пры гэтым ён місіянер, манах і, імаверна, працягне курс папы Францішка. Леў XIV нарадзіўся ў Злучаных Штатах. Большую частку жыцця служыў у Паўднёвай Амерыцы. І калі навядзенне мастоў у пераадоленні крызісаў, пра якое ў сваім звароце казаў новы пантыфік, будзе паспяховае, хто ведае, ці не пераўзыдзе ён папярэднікаў. Рэжым Лукашэнкі далучыў да ўдзельнікаў Вялікай Адчыннай вайны новую катэгорыю грамадзянаў. Гаворка пра асобаў, якія маюць медалі СССР за бездакорную вайсковую службу ў тыле ў гады Вялікай Адчыннай. Навошта гэта зроблена, разбіраліся калегі з нашага сайту. Новыя ўдзельнікі вайны атрымаюць штомесячнае павышэнне да пенсіі з 50 до 250% мінімальнай пенсіі паводле веку. А таксама іншыя льготы. Важную ролю тылавых падраздзяленняў прызнае гісторык Александр Пашкевіч. Натуральна, што людзі, якія кожны дзень рызыкуюць жыццём, адчуваюць сябе гарматным мясам у нейкім сэнсе. Часта з пагардай ставяцца да тых, хто служыць у тыле, служыць у спакоі. Аднак яны выконвалі тыя працы, без якіх немагчыма ўявіць існаванне арміі і фронту. Цяпер жа, кажа Пашкевіч, удзельнікаў вайны засталося зусім мала. І таму дзяржава вырашыла штучна павялічыць іх колькасць. Ветэраны вельмі патрэбныя рэжыму Лукашэнкі, перадусім у ідэалагічных мэтах. Упершыню менскі парад на 9 траўня прызначылі на вечар. Гэта спатрэбілася, каб Александр Лукашенко раніцай паспеў узяць удзел у маскоўскім парадзе і ўвечары вярнуўся ў сталіцу. З усяго відаць, што 80-годдзе перамогі ўлады вырашылі адзначыць з размахам. Акрамя сталіцы, вялізнае святкаванне прайшлі і ў абласных цэнтрах.
З абласных гарадоў вылучыўся Гомель. Як пішуць нашыя калегі на сайце belsat.eu, там задзеялі больш за 1000 чалавек і ўпершыню ў гісторыі Гомля прыцягнулі авіяцыю. Але асноўныя рэсурсы былі накіраваныя ў Берасці. Партал Біджі-Медыя выявіў адразу некалькі бюджэтных тэндараў до 9 траўня. Адзін з іх на закупку сувенірных гузікаў, пакрытых залатым або срэбраным лакам. Такія гузікі каштавалі гарвыканкаму амаль 6,5 тысяч рублёў. Другі – сувенірныя пляшкі з чаркамі агульным коштам амаль 10 тысяч рублёў. А яшчэ паслугі мыцця ў лазні за амаль 7,5 тысяч рублёў. Беларусы, гледзячы на гэта, іранічна зазначаюць, пераможнае шаленства дасягнула апагею. І гэта ўсё ў той час, калі грошы на харчы для ветэранаў збіраюць валанцёры, а ў мясцовага шпіталю не стае сродкаў гігіены. Першапачаткова дзень перамогі адзначаўся 9 траўня і 3 верасня. Гэта былі святы франтавікоў, дні памяці пра загінулых. Але ў 1947 годзе Сталін адмяніў гэтыя святы. З якой нагоды чытайце на нашым сайце і кароткае тлумачэнне ў нашым эфіры. На думку Сталіна, трэба было ашчаджаць грошы на аднаўленне краіны. І таму на ягоны загад былі скасаваныя святочныя дні 9 траўня і 3 верасня. У тым жа 1947 годзе Сталін адмяніў ільготы для франтавікоў Вялікай Адчыннай вайны. Перад гэтым Сталін заявіў наступнае. Пераможцаў можна і трэба судзіць, можна і трэба крытыкаваць і правяраць. Гэта карысна не толькі для справы, але і для саміх пераможцаў. Менш будзе пыхі, больш будзе сціпласці. Пра стаўленне Сталіна да перамогі і пераможцаў сведчыць тое, што пры ім у СССР не паўставалі помнікі ў гонар герояў вайны. Затое расла колькасць ягоных уласных пастаментаў. Толькі пасля смерці дыктатара ў СССР запалілі першы вечны агонь і пачалі ставіць абеліскі. Першы ж вайсковы парад на дзень перамогі прайшоў толькі 9 траўня 1965 года, а выходным гэты дзень зрабіўся ў 1970. Гэта быў агляд найцікавейшых публікацыяў з нашага сайту belsat.eu. Таксама, калі для вас гэта бяспечна, можете падтрымаць нашу працу лайкам пад трансляцыяй у YouTube. А мы пераходзім да інфармацыйна-публіцыстычнай часткі нашага эфіру. Пачынаем студыю Белсат. Запрашаю. Сёння ў Ватыкане прайшла імша з удзелам новаабранага папы. 267-га пантыфіка прадставілі свету напярэдадні. Ім стаўся 69-гадовы Роберт Фрэнсіс Прэваст, які прыняў імя Леў XIV. Гэта першы папа, які нарадзіўся ў Злучаных Штатах Амерыкі. Роберт Фрэнсіс Прэваст нарадзіўся ў Чыкага, мае італьянскія, французскія і іспанскія карані. У 1977 годзе ён далучыўся да ордэну аўгустынцаў, а ў 1982 быў пасвечаны ў святары. Праз 3 гады Прэваст далучыўся да місіі аўгустынцаў у Перу, і з таго часу ягонае жыццё было цесна звязанае з гэтай краінай. У 2014-м тагачасны папа Францішак назначыў яго апостальскім адміністратарам епархіі ў перуанскім Чыкляю. А ўжо ў 2015-м Прэваст ачоліў аднайменную епархію і ў хуткім часе атрымаў грамадзянства Перу. Гэтую лацінаамерыканскую краіну Роберт Фрэнсіс Прэваст пакінуў толькі ў 2023 годзе, пераехаўшы ў Рым. Тады папа Францішак зрабіў яго кардыналам і прызначыў прэфектам дэкастэрыі ў справах біскупаў. То бок ён ачоліў ведамства, якое займаецца адбораў кандыдатаў у іерархію з усяго свету. Тое прызначэнне было ўспрынятае ў каталіцкім асяроддзі як знак набліжанасці Прэваста да тагачаснага пантыфіка. Выглядае, што цяперашні папа Леў XIV блізкі да Францішка і ў поглядах. Сярод іншага ён падтрымаў свайго папярэдніка ў пытанні допуску разведзеных і паўторна жанатых каталікоў да святой камуніі. З намі на сувязі айцец Іван Майсейчык, пробашч грэка-каталіцкай парафіі ў Антверпене, ў Бельгіі. Айцец Іван, вітаю вас. Вітаю, добрый вечар. Вернікі звяртаюць увагу на імя новага папы Леў XIV. На вашу думку, што можа азначаць такі выбар, пра што ён сведчыць? Ну, гэта таксама даволі складана сказаць адразу, таму што
агульная думка склалася ў сродках масавай інфармацыі, у тым ліку каталіцкіх медыа, што гэта указанне на нейкую сувязь, пераемнасць з ягоным папярэднікам канца 19-го, пачатку 20-го стагоддзя, Львом ці Лявонам XIII, папам сацыяльнай дактрыны каталіцкай царквы. Вось. Але існуе таксама меркаванне, што гэта ёсць нейкая спасылка на тое, на сувязь з папам Францішкам, таму што папа Францішак выбраў сабе імя не ў гонар нейкага папярэдніка на папскім пасадзе, але выбраў імя ў гонар святога Францішка з Асыжу, бедняка, місіянера. А у Францішка святого з Асыжу быў пабрацім, саратнік у служэнні, блаженны Лявон, Лео, который быў настолькі звязаны са святым Францішкам, што нават пасля смерці святого Францішка не пасаромеўся і не пабаяўся ўступіць у канфлікт з генералам ордэну, які адыходзіў ад звычаю беднасці ў гэтым ордэне. І таму, магчыма, гэта ёсць нейкае указанне, што ён будзе верным пабрацімам папы Францішка, які нядаўна адышоў у вечнасць. А ці з'яўляецца указаннем тое, што прыярытэтам ягонай дзейнасці таксама будзе ўсталяванне міру ў свеце, бо, звяртаючыся да вернікаў, менавіта пра мір згадаў новы папа рымскі? Безумоўна, ну, канешне. Вы ведаеце, што адным з галоўных тытулаў папы рымскага ёсць тытул вярхоўнага пантыфіка. Пантыфік перакладаецца на нашу мову як будаўнік мастоў. І гэта, па сутнасці, роля ўсіх папаў – будаваць масты, а не сцены, як казаў ягоны папярэднік папа Францішак. І ён, безумоўна, будзе працягваць, так скажам, палітыку, каб усталёўваць паміж народамі паразуменне, мір, таксама у каталіцкай царкве і паміж цэрквамі у светавым маштабе, таксама каб усталёўваўся нейкі дыялог, паразуменне і пошукі да адзінства. Гэта безумоўна так. Вядома таксама, што папа Леў XIV, таксама як і яго папярэднік папа Францішак, з'яўляецца таксама манахам, то бок ён таксама належыць да ордэну, толькі што не да езуітаў як папярэднік, а да аўгустынцаў. Што гэта за ордэн? Вось як можна было б ахарактарызаваць менавіта гэтае пакліканне, гэты харызмат, і як ён можа паўплываць на пантыфікат? Больш таго, ордэн аўгустынцаў – гэта ордэн, які сягае часоў святога Аўгустына, ягонага статуту, і гэты ордэн адрозніваўся тым, папа Лявон Леў XIV адносіцца да ордэну аўгустынцаў-эмерытаў. Гэта значыць манахаў, самотнікаў і бедакоў. Яны менавіта накіраваныя былі на тое, каб дапамагаць людзям у нядолі, у нястачы і займацца адукацыяй народу і весці гэты народ з галечы праз адукацыю да лепшай будучыні. Безумоўна, гэта будзе моцна і, думаю, пазітыўна ўплываць, таму што досвед малітвы, досвед супрацы, місіянерскай ягонай супрацы у Перу з бедакамі, з людзьмі ў нядолі. Я нават бачыў у інтэрнэце фотаздымкі, калі там дзесьці пасля наваднення ён у гумовых ботах сам удзельнічае ў разборы завалаў і дапамагае людзям у іх гэтай бядзе. Таму, безумоўна, ён будзе накіроўваць свае высілкі на тое, каб пашыраць салідарнасць з людзьмі ў нядолі. І, думаю, належыць чакаць яго першай энцыклікі, таму што у першай энцыкліцы звычайна папы стараюцца выкласці дактрыну іхняга пантыфікату. Таму мы ўбачым больш падрабязна, думаю, неўзабаве.
Чаго вы чакаеце, як будуць складвацца стасункі пантыфіка з афіцыйным Менскам, ці паспрабуе ён паўплываць на пераслед каталіцкіх вернікаў в нашай краіне, на вашу думку? Я думаю, что диалог апостольской столицы вядзецца. Ён, магчыма, не такі адкрыты, не такі афіцыйны, але гэты дыялог, безумоўна, працягваецца і з мэтаю вызвалення палітвязняў, і з мэтаю палёгкі для вернікаў, якія церпяць дыскрымінацыю. Гэта, безумоўна, сталая палітыка апостольскай сталіцы. І тое, што новы пантыфік менавіта з манаскага ордэну і заяўляе, што ён будзе у сваёй першай папскай прамове, ён нават зазначыў, што ён будзе працягваць благословення папы Францішка, то думаю, што ён будзе ў тым самым духу стрыманасці і не надзвычайнай крытычнасці намагацца дапамагчы нашым людзям у Беларусі. Разам з тым, калі мы згадваем пантыфікат Францішка і таксама дзейнасць нунцыі апостальскай сталіцы у Беларусі ў пераломныя моманты ў 2020-2022 годах, то акурат, мне падаецца, вялікая колькасць беларусаў крытычна ацэньвала публічнае дзеянне. То бок, напрыклад, уручэнне граматаў Лукашэнку ці там супольнае шампанскае з узурпатарам і гэтак далей. І не выглядае, прынамсі так для большасці людзей, не выглядае, што апостальская сталіца нечага дабілася. Чырвоны касцёл закрыты, святары ў вязніцах на вялікія тэрміны, некаторыя з іх, як Генрык Акалатовіч, напрыклад, так, увязненыя. На вашу думку, ці штосьці ўсё ж такі можа змяніцца тут у падыходах Ватыкану да Беларусі? Я таксама, як і вы, як і большасць людзей, таксама часам быў згоршаны гэтай сітуацыяй, але я спадзяюся, што, канешне, апостальская сталіца будзе ўсё больш і больш намагацца нейкім спосабам вырашыць сітуацыю, асабліва з людзьмі, які пакутуюць у турмах, якія пакутуюць без сваёй святыні, таму што, і гэта, я думаю, вядзецца гэтая праца. Просто яна не такая публічная, таму што вы ведаеце нават, якая рэакцыя можа вынікаць, калі будзе публічная крытыка з боку царквы, касцёла. Гэта можа прывесці не да тых рэзультатаў, якія насамрэч патрэбныя, таму што з аднаго боку мы можам выказвацца крытычна, а з другога боку мы ведаем, што на кану стаяць жыцці людзей. Таму што трэба дамагчыся іх вызвалення, а не проста паказаць сябе як барацьбіта за правы вернікаў ці палітвязняў ці таго падобнае. Вы ведаеце характар віноўніка гэтай трагедыі, так? І большасць народу таксама ведае, і гэта трэба ўлічваць. Таму на пачатку нашай размовы вы таксама згадалі, што ў медыях вельмі часта згадваюць, ну вось ёсць папа Леў XIV, усе адразу пачалі шукаць, кім быў Леў XIII, ягоны папярэднік, і менавіта тое, што ён адзначыўся вось гэтай энцыклікай «Rerum Novarum», якая заклала сацыяльнае вучэнне касцёлу, якая заступалася за людзей працы, казала пра працоўныя правы, але адначасова мы ведаем, што Леў XIII абсалютна супраціўляўся, напрыклад, ідэалогіі сацыялізму, камунізму, нігілізму і гэтак далей. Ці ў гэтым кантэксце можна таксама сказаць, што ад Льва XIV можна чакаць нечага падобнага, што касцёл будзе браць на сябе ролю абаронцы людзей працоўных, абаронцы людзей прыгнечаных, тых, хто ў патрэбе, але разам з тым будзе супраціўляцца нейкім ідэалогіям, якія удараюць у хрысціянства. Думаю, што так. Думаю, што гэта будзе менавіта так, і што апостальская сталіца будзе намагацца ў гэтых рэаліях, якія зараз існуюць, нейкім спосабам пазітыўна паўплываць на грамадства і нагадаць, што царква ёсць установай боскай, звышпрыроднай. І таму патрабаванні, якія часам людзі высоўваюць, мы павінны разглядаць як тое, адкуль яны паходзяць, якія патрабаванні і ад каго гэтыя патрабаванні. Адна справа, калі гэта патрабаванні ад вернікаў, а другая справа, калі яны паходзяць ад
секулярнага грамадства, якое увогуле не разумее, што такое хрысціянства і навошта хрысціянская царква патрэбная, зводзячы царкву толькі да сацыяльнага служэння і нечага падобнага. Але царква – гэта перадусім інстытут пазбаўлення душаў, дзе людзі павінны дбаць пра духоўны рост самых сябе і духоўны рост сваіх бліжніх. Вось у гэтым самая асноўная задача, а іншае ўсё прыкладваецца. Вы чулі слово праведнік, яно вядомае у хрысціянскай царкве, але на нашай мове яно часам не разумеецца правільна. Слово праведнік, гэта, калі перакласці на беларускую мову, гэта справядлівы. Той чалавек, які справядліва паступае ў сваім жыцці. І гэта самае галоўнае, стаць праведнікам, гэта значыць стаць справядлівым у дачыненнях са сваімі бліжнімі, з людзьмі, якія цябе атачаюць, і перадусім з падначаленымі, калі ты знаходзішся ва ўладзе, ты павінен быць справядлівым чалавекам да ўсіх пластоў грамадства. І гэта праводзіцца планамерна апостальскай сталіцай. Адметна, што папа рымскі паходзіць з Паўночнай Амерыкі. Ці гэта мае значэнне, ці будзе мець гэта на нешта ўплыў? У цяперашніх абставінах, калі увесь свет амаль што стаіць на галаве праз так сказать, радыкальныя заявы і паводзіны прэзідэнта Злучаных Штатаў, думаю, што тое, што папа ёсць амерыканцам паводле грамадзянства, будзе таксама пазітыўна ўплываць на тое, каб нейкім чынам, скажам так, згладжваць гэтую сітуацыю і, магчыма, ўплываць на таго самага Трампа таксама. Хто ведае. Дзякуй вялікі. Айцец Іван Майсейчык, святар беларускай грэка-каталіцкай царквы, быў з намі на сувязі. Мы ж працягваем нашае выданне. Спецыяльнаму трыбуналу ў справе злачынства агрэсіі супраць Украіны быць. Пра яго стварэнне заявілі ўдзельнікі сустрэчы кіраўнікоў замежна-палітычных ведамстваў краінаў Еўразвязу, што прайшла ў Львове. Што ўжо зроблена, чаго яшчэ чакаць, нам распавёў намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і старшыня народнага антыкрызіснага ўпраўлення Павел Латушка. Фактычна ўжо узгоднена 3 базавых дакумента. Перадусім, гэта пагадненне паміж Украінай і Саветам Еўропы аб стварэнні спецыяльнага трыбуналу. Гэта статут спецыяльнага трыбунала па адказнасці за агрэсію супраць Украіны і, умоўна назовем, дадатковае пагадненне, якое рэгулюе фінансавыя і адміністратыўныя пытанні стварэння спецыяльнага трыбунала. Цэнтральным інстытутам пры стварэнні гэтага трыбунала з'яўляецца Савет Еўропы. Калі мы кажам пра адказнасць Лукашэнкі, рэжыму Лукашэнкі, то беларускае кіраўніцтва ў адпаведнасці з тымі дакументамі, якія ўжо ўзгоднены, патэнцыйна можа быць прыцягнута да адказнасці, калі доказы падкрэсляць іх істотную ролю ў здзяйсненні злачынства агрэсіі супраць Украіны. На сённяшні дзень вельмі важным будзе ажыццяўленне збора доказаў, у тым ліку доказаў здзяйснення дадзенага злачынства ваенна-палітычным кіраўніцтвам Беларусі. Размова ідзе пра прадстаўленне тэрыторыі Беларусі для ажыццяўлення агрэсіі Расійскай Федэрацыі ў адносінах да Украіны. 14 мая ў Люксембургу адбудзецца сустрэча Савета міністраў краін, членаў Савета Еўропы, і падчас гэтай сустрэчы фактычна адбудзецца ўжо пачатак прававой працэдуры стварэння спецыяльнага трыбунала. Яшчэ адна тэма да 9 траўня. Менш за гадзіну засталося да параду да Дня перамогі ў Менску, які мае стацца кульмінацыяй сённяшніх святкаванняў. Вайсковая тэхніка ўжо на месцы, але людзей некалькі гадзінаў акурат на месцы правядзення параду не прапускалі. Чакаюць на Лукашэнку, які толькі паспеў паўдзельнічаць ва ўрачыстым святкаванні 80-годдзя перамогі ў Маскве.
На Краснай плошчы 9 траўня сабраліся кіраўнікі 19 краінаў. Лукашенка гэтым разам прыбыў у Маскву з малодшым сынам Мікалаем. На трыбуне яны таксама сядзелі разам побач з прэм'ер-міністрам Арменіі Ніколам Пашыньянам. Акрамя Лукашэнкі на парад перамогі прыехалі і беларускія спецназаўцы з 5-й брыгады з Мар'інай Горкі. Яны ж яшчэ да пачатку афіцыйнай часткі прайшліся па Краснай плошчы з песняй у гонар узурпатара. Сам Лукашенко пасля назваў сёлетні парад у Москве, цитата, «наилепшим за все годы у России». Меня вполне удовлетворило то, что я видел. Сейчас попробуем это продолжить в Минске. 20:30 у нас свой парад белорусский. Мы специально его на вечер отнесли, потому что надо было бывать в Москве. У Беларусі ж самай раніцы разгарнуліся масавыя гулянні. Традыцыйна з савецкімі сцягамі і дзецьмі ў вайсковай форме часоў Другой сусветнай вайны, а таксама пляцоўкамі з шашлыкамі ды іншымі стравамі. І працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з Паўлам Усавым, палітолагам, які ўжо на сувязі з нашай студыяй. Добрый вечер, вас. господа Павел. Добрый вечер. Ну што ж, 9 траўня заўжды быў днём смутку і днём памяці пра подзвіг народу ў вайне, і заўжды гучаў лозунг «Ніколі зноў». А вось, азіраючыся назад, як змянілася гэтае свята за апошнія гады, ці яно надалей пра захаванне гістарычнай памяці? Оно ніколі не было пра захаванне гістарычнай памяці, нават калі мы возьмем савецкія часы. Гэтае свята азначалася выключна як перамога Савецкага Саюзу ў вайне, і мы, як сярэдняе пакаленне, так народжанае там ужо 30-40 год пасля вайны, ўсё роўна ўспрымалі 9 мая менавіта як перамогу Савецкага Саюзу, нічога не ведаючы пра тое, які ўклад у перамогу унеслі ангельскія ці амерыканскія войскі, нават войскі іншых краінаў, той же Індыі і гэтак далей. Таму гэта заўсёды было свята для рэалізацыі пэўных прапагандысцкіх замыслаў у савецкія часы. Потым з 90-го, калі мы кажам пра Беларусь, недзе да 99-го, 9 мая, неяк сышло з павесткі ідэалагічнай і ў Беларусі, і нават у Расіі. Але потым, калі Лукашенко распачаў будаваць дзяржаўную ідэалогію, з 2001 году дзень перамогі стаўся важным ідэалагічным элементам у той новай савецкай ідэалогіі, якую ён уводзіў у свядомасць і у культуру палітычную беларускага насельніцтва. Часткова паспяхова, часткова не, але гэта быў такі элемент інструментальны для прапаганды ідэалогіі, які таксама спалучаўся з 3 ліпеня, калі зрабілі Дзень незалежнасці Беларусі, перанесшы яго з 25 сакавіка ці там з 27 ліпеня. Другі момант, Лукашенко спрабаваў манапалізаваць гэтае свята ў ідэалагічным кантэксце, і гэта яму ўдавалася да 2014 году. Пасля уварвання першага Расею ва ўкраіне яны манапалізавалі гэтае права. З'явіўся так званы бяссмертны полк, які стаўся не толькі нейкім маршам, але такім укрытым механізмам уплыву мяккай сілы не толькі на былой постсавецкай прасторы. Нават ва ўкраіне пасля 2014 году хадзілі гэтыя бяссмертныя палкі ў Малдове, у Беларусі. У Беларусі Лукашенко хутка зразумеў, што гэта небяспечна, і ўвёў альтэрнатыўнае шэсце «Беларусь памятае». Але таксама гэтыя святы прапагандысцкага характару, дзеянні, маршы у гэты год, вось нават ідзе вайна, 3 гады амаль, яны адбываюцца, маршы гэтыя прасавецкія, адбываюцца ў ЗША, адбываюцца ў Нямецчыне, нават адбываюцца у Францыі. І ўлады не рэагуюць заходнія на тое, што гэта проста небяспечна, гэта элемент мабілізацыі прарасійскіх групаў у гэтых краінах. Таму, скажам, зараз гэта вяртанне да гэтай мілітарысцкай рыторыкі і дэманстрацыя мілітарызму не тое, што
як вы правильна сказалі, ніколі зноў, то гэта пераўтварылася ў тое, што мы можам паўтарыць, і яны гэта паўтараюць ва ўкраіне, і яны праз такія вось мілітарысцкія дзеянні намагаюцца прадэманстраваць і захаду, што гатовыя развязаць трэцюю сусветную вайну, калі захад не пагодзіцца на пэўныя палітычныя ультыматумы, бо вайна ва ўкраіне, усе гэтыя святы, усе прыезды Сі Цзіньпіна, дзеянні Лукашенка, гэта ўжо другасная, Пуціна, звязаная з тым, каб прымусіць захад пайсці на нейкія саступкі і на кампраміс з Расіяй. Спадар Павел, вось нас таксама глядзяць на Ютубе, і Ютуб-каманда запусціла апытанку на пачатку стрыма, ці павінна 9 траўня застацца святам пасля Лукашэнкі. 112 галасоў, так, з парадамі і песнямі 10% адказала, так, але як дзень памяці 47%, і не, бо вайна ў Еўропе скончылася 8 траўня, адказвае 43% апытаных нашых гледашоў. Разам з тым, калі мы кажам пра усялякія перформансы да Дня перамогі, бо інакш цяжка назваць, вось у Горані на 9 траўня на парад вывелі казу, жывёліна на мянушку малышка, насельніца мясцовага заапарку. Давайце вось паглядзім, што з гэтага атрымалася. Спатыкаліся людзі аб казу і шмат вельмі такіх здзеклівых гумарыстычных каментароў. Спадар Павел, увогуле мы бачым, што сёлета вельмі шмат дзіўных нейкіх флешмобаў, нейкае паведабесце яшчэ мацнейшае, чым у мінулыя гады. Што гэта? Рэжым Лукашэнкі цалкам ужо пераймае, капіюе ўвесь той маразм, які адбываецца ў Расіі? Ведаеце, мы назіраем працэс ввогуле зневажэння і падзеяў другой сусветнай вайны і зневажэння тых ахвяраў, якія панёс народ Савецкага Саюзу і беларусы. Гэта проста паказчык таго, што тыя людзі, якія робяць вось такія нават не перформансы, а нейкую пародыю на ушанаванне гэтага дня, яны проста зневажаюць памяць. Яны проста вось плююць на могілкі тых людзей, якія загінулі, якія пакутавалі падчас другой сусветнай вайны. І, канешне, тое, што робіць рэжым Пуціна, тое, што робіць рэжым Лукашенка, ён звязан з тым, каб атупляць насельніцтва. Вось гэтыя ўсе дзеянні, яны звязаны не тым, каб ушанаваць, уганараваць тых, хто загінуў падчас другой сусветнай вайны, а проста атупляць, прымітызаваць тое насельніцтва на масавым узроўні, якое падтрымлівае рэжым Пуціна і рэжым Лукашенка. Я асабіста лічу, што ніякіх парадаў пасля зрынання рэжыму Лукашенка, ніякіх перформансаў не павінна быць. Гэта павінен быць дзень памяці, дзень спакою, каб проста на культурным, адукацыйным узроўні прыгадвалі тое, што адбылося з 39 па 45 год, пра гэтую трагедыю, а больш таго узгадвалі пра тое, што такія рэжымы, як Лукашенка і Пуціна, зрабілі з Украінай і зрабілі таксама з Беларусю, бо вайна яшчэ не скончылася. Мы маем дачыненне з працягам, бо асноўная мэта усяго таго, што адбывалася ў Еўропе і пасля другой сусветнай вайны, і пасля халоднай вайны, гэта тое, каб краіны свету, перш за ўсё пераважна Еўропы, жылі ў міры, у спакою развіваліся, развівалі свае народы, свае грамадства. І што робіць Расія? Стварае той жа таталітарны рэжым, які 85 год таму развязаў сусветную вайну. Я кажу і пра рэжым Гітлера, і пра рэжым Сталіна, і зараз гэтыя рэжымы увасобіліся ў сістэме, якую стварае Пуцін. Гэта велізарная трагедыя для усяго рэгіёна, велізарная трагедыя для Украіны, для беларусаў, і мы бачым, як лёгка маніпуляваць памяццю. І вось задача будучых пакаленняў Беларусі, калі мы пазбавімся ад гэтых рэжымаў, гэта ўсё ж такі мэтанакіравана паказваць, адчыняць праўду і пра вайну, і пра тую сістэму, якая вось існавала і існуе зараз у Беларусі і ў Расіі. І на заканчэнне хацела бы вас спытаць, усё ж такі Лукашенко так стаў больш актыўна паўтараць крамлёўскую прапаганду, што да вайны ва ўкраіне і паралелямі з нацызмам, але ствараецца ўражанне, што ён таксама гуляе ў нейкую сваю гульню, бо ён гэтак і не начапіў, напрыклад, георгіўскую стужку
на парадзе, хаця зусім нядаўна ў Валгаградзе апраўдваўся за гэта перад Пуцінам. Што гэта за гульня можа быць такая? Чаму? Ну, ён намагаецца, канешне, прадэманстраваць, што не будзе капіяваць Пуціна і не будзе саступаць пад ціскам прапагандыстаў расійскіх, што ён у гэтым кантэксце аўтаномны, але гэта наўрад ці звязанае з тым, што ідзе рэальна знаходзіцца Беларусь, бо Расія і так начапляе там Лукашенка гэтыя стужкі, ці не начапляе. Па-першае, дамінуе ў інфармацыйнай прасторы, шмат беларусаў, хто знаходзіцца пад уплывамі расійскай прапаганды, гэтыя стужкі начапляюць. Георгіевскія посцяцца ў фейсбуках, а з другога боку, у практычным сэнсе, Беларусь знаходзіцца пад кантролем Расіі, там неважна, што носіць на сябе на гарнітуры Лукашенка, важна тое, што ў Беларусі стаяць ядзерныя ракеты Расіі і прысутнічаюць расійскія войскі, і Беларусі сцяж пагроза для Украіны і для Захаду. Вось што важна. І што казаць, калі пры рэжыме Лукашэнкі расійскія акупанты з гэтымі самымі стужкамі ў 22-м годзе заходзілі з тэрыторыі Беларусі ва ўкраіну пры дазволе Лукашэнкі. Спадар Павел, вялікі вам дзякуй за тое, што далучыліся да нашага эфіру. На жаль, студыя Белсат заканчваецца. З намі на сувязі быў палітолог Павел Усаў, сябра руху «Вольная Беларусь». Ну і гэта ўсе тэмы на сёння. Нагадаю, калі вы не ў Беларусі, то будзем удзячныя за ваши лайки, подписки і каментары на YouTube. А зараз давайте паглядзім, што падрыхтавалі нашыя калегі з сацыяльных сетак Белсату. У Беларусі дагэтуль не сціхаюць жарсці вакол бульбы. Ратаваць сітуацыю з дэфіцытам гэтай агародніны ў крамах апошнімі месяцамі ўзяліся чыноўнікі. А ці заўважылі вы нястачу бульбы? З такім пытаннем нашыя калегі звярнуліся да падпісчыкаў YouTube-каналу Белсат Лайф. І вось якія вынікі. Сваімі думкамі падзяліліся больш за 200 асобаў. Амаль 70% з іх сапраўды заўважылі дэфіцыт бульбы ў беларускіх крамах. А вось чвэрць – не. Яшчэ 7% рэспандэнтаў заявілі, што не ядуць бульбы. А ў каментарах некаторыя карыстальнікі адзначылі, што іх ратуюць караняплоды з уласнага гароду. Перад візітам у Маскву на святкаванне Дня перамогі Лукашенка выступіў у Менску на адкрыцці міжнароднага выставачнага цэнтру. На некаторыя ягоныя заявы падчас прамовы звярнулі ўвагі ў мае калегі з праграмай пра свет, якую вы можаце паглядзець на YouTube-канале Белсат Ньюс. А цяпер вашай увазе фрагмент гэтага выдання. Прапаную паслухаць яшчэ адну ягоную цытату цікавую, дзе ён зноў чарговы раз казаў пра прыход новага пакалення і прызнаўся, што, засидзеўся ва ўладзе. Прапаную паглядзець. Как вам и обещал, фактически новое поколение приведено к власти. Я немножко задержался, но потерпите, должны же быть и опытные люди. У нас они есть. Молодежь пришла. Вот вы посмотрите и сделаете вывод, к чему способна наша молодежь. Как молодежь? Новое поколение, следующее поколение. 50 и больше, она уже не такая молодежь. Незвычайнага пацыента заўважылі каля раённай паліклінікі ў Добрышы. Каля ўваходу ў медычную установу спаў бабёр. Спробы працаўнікоў паліклінікі адагнаць госця да ракі былі марныя. Вярнуць бабра ў ягонае асяроддзе змаглі добрускія камунальнікі. Моманты гэтай прыгоды можна паглядзець на нашай старонцы ў Фэйсбуку. І ўжо цяпер у нашым эфіры. Бедны бабёр, не далі яму паспаць нармальна. Тым часам яшчэ на тэма, як аналітара можа змяніць сэнс цэлага сказу. Асаблівасцю беларускай граматыкі ў новым выданні праграмы «Мова на нова» падзяліўся вядоўца Віктор Шукіловіч. Цалкам выдання глядзіце на YouTube-канале Белсат Лайф. Даведацца ж цікавінку можна ў Instagram-аккаунце Белсату і ў нашым эфіры цяпер.
Ці ведаеце вы, што часам сэнс усяго выказвання можа мяняцца толькі праз тое, што вы замянілі ў слове адну літарку? Возьмем, напрыклад, такую фразу. Грушы і яблыні раслі ў дзедавым садзе ў перамешку. Можна сказаць таксама з іншым націскам у пярамешку. Уявілі сабе гэты прыгожы сад. А зараз заменім літару «ш» на літару «ж» у слове ў перамешку. І атрымаем. Грушы і яблыні раслі ў дзедавым садзе ў перамежку. Уявілі, як цяпер выглядае сад? Ці ёсць адрозненні ад першага і якія? Спадарства, на гэтым у нас усё. Для вас працавалі Вітаўт Сіўчык. Юлія Лабанова. До сустрэчы ў наступных эфірах.